Маршруты даўніны з Владимиром Цвіркам. Вітаю вас, сябры. Хвала нашаму Христу. Зноў мы на Гродзенскай вобласці. Сёння не менш цікавы турыстычны маршрут. Ну, скажу так, будзе шмат цікавага, шмат незвычайнага. Таму запрашаю за мною вандровачку. Маршрут называется у нас Пески. Это будзе Гродзенская вобласць, так? Вось першая кропачка у нас Крамяніца. На могілках 1857 годзе пабудавана каменная капліца, узведзена ў стылі класіцызму з рысамі готыкі. Ужо незвычайная, так і архітэктура, і сама па сабе она такая восьмігранная, мабыць, так? Вось, існуе корпус кляштара канонікаў літуранскіх. Ну, это дасканала редкі такі ордэн на нашых землях, пабудаваны 1788 годзе. Касцёл святого Юрыя узведзены на сродкі роду вольскіх у стылі рэнесансу 1620 годзе. Ну, некалі гэтыя землі былі пад уладарствам гэтага шляхецкага старажытнага рода. Вось. Святыня абрамляе каменная агароджа з цікавай брамай званіцай. Побач загароджае яшчэ адна барачная званіца. Ну, от наконт брамы, ну, агароджа так каменная, так, а вось брама, ну, не мабыць, а менавіта адзіная такая, такога стылю, такога характару, такой архітэктуры у нас у Беларусі. Яна і розніца трошачкі з самой культавай пабудовай, то без з касцёлам, так? І адначасова нешта ёсць агульнае. Вось. Ну, я дастаткова доўга гуляў вакол гэтай мясцінкі, вакол гэтага храма, і, ну, кожны раз мне ўсё болей і болей падабалася, і я здымаў вельмі шмат, зрабіў здымкаў менавіта з гэтай вёскі, з гэтага паселішча. Вось. Наступная кропачка нашага маршрута – гэта самі Пескі. Вядома, паселішча сярэдзіны 16 стагоддзя ў межах Вялікага княства Літоўска. Колішняя ўласнасць роду Сапегаў. Неверагодна прыгожы збудаваны з каменных квадраў у стылі неаготыкі касцёл Божай Маці Ружанцовай, узведзены ў 1898 годзе, зачынены савецкай уладай у 1945 годзе і вернуты католікам праз, ну, амаль праз 50, трошкі болей, чым 50 гадоў. Захавалася двухпавярховая каменна-гаспадарчая пабудова ад колішняй сядзібы. Не Сапегаў, гэта тыя, калі былі трошки пазнейшыя ўлдары гэтых мясцін. Коротенька скажу пра пабудову касцёла. Ну, гэта неверагодна уважліва падысці да гэтых сценаў, так, і паглядзець, наколькі тут працы шмат было чалавечых ручак, так, наколькі гэта было зроблена з тымі намаганнямі, што, ну, храм павінен быць прыгожым, храм павінен быць моцным, і храм павінен быць, я не ведаю, падобны на нейкую абарончую пабудову. Вось. А яшчэ гэта ж прыродныя камні, так, прыродны матэрыял, і трэба было кожны камень апрацаваць настолькі, каб ён вось, ну, выглядаў так, як ён, прабачце, выглядае ў гэтых сценах. Вось, ну, гэта вялікая праца, і не ведаю, паўтаруся зноў жа, што хадзіць вакол гэтага храма, хадзіць побач, неверагоднае задавальненне, і, ну, глядзіш на гэта ўсё, і гэта такая магутная, такая надзейная, такая пабудова. Цудоўна. Звярніце на гэта ўвагу, сябры. Вось. На могілках мемарыяльная калона 18 стагоддзя, она такая трошки паўразбураным стане,
але пакуль яшчэ захавалася. Ну, кансерваваць такія, што трэба рабіць, гэта займацца кансервіроўкай. Нават не аднаўленнем, а закансерваваць. Вось што датычыцца гэтай калоны. Свята-Мікалаеўская царква, якая была пабудавана пасля паўстання Каліноўска ў 1868, захавалася двухпавярховая каменна-гаспадарчая пабудова ад колішняй сядзібы. Ну, ўсё гэта разам, бачыце, не адзін, не два помнікі, яны у нас тут у Песках. Поэтому знайдзіце час ўсё паглядзець, для ўсяго пахадзіць. І ўсім падзівіцца. Так. Вялікая Рагозніца. Ну, вось я таксама да гэтай мясцінкі ехаў з вельмі такой узрушанасцю, так, убачыць гэты цуд, каменны гэты цуд. Перад намі адна з найбольш унікальных культавых пабудоў у нашай краіне. Каталіцкая святыня, цалкам пабудаваная з апрацаванага палявога каменя. З 1926 года касцёл асвячоны ў гонар Маці Божай Каралевы по Польшчы. Падымаў свае неараманскія сцены з чатырохграннай званіцы. Захаваўся з 1849 года сядзібны дом роду Суходольскіх, уязная брама і гаспадарчыя пабудовы. Ну, такі комплекс. І сам дом, ён драўляны з каменнымі там калонамі. Так, гаспадарчыя пабудовы, брама, гэта такі невялічкі комплекс, ну, там рэшткі парка. Вось, ну, а наконт храма гэта неверагодна прыгожа. Гэта неверагодна прыгожа. І адначасова ён зноў жа такі адзіны ў Беларусі. Вось, і мне заўсёды ўражвае адно з таго, што ўражвае. Ўражвае, наколькі людзі ставілі сабе мэту пабудаваць такую вялізную, такую магутную, такую внушаючую давер. Глядзіш на гэта ўсё. І такая надзейная пабудова гэтай святынькі. Вось. Гэта ў нас была вялікая Рагозніца з яе неверагодна цікавым храмам, з неверагодна цікавым касцёлам. Самойлавічы Дольныя. Гэты сціплы храм з 1801 года быў узведзены як каталіцкая капліца ці нават касцёл, пабудаваны ў стылі позняга класіцызму з рысамі канструктывізму. Пасля паўстання 63-64 гадоў быў перабудаваны на сродкі вернікаў. Пасля Другой сусветнай зачынены савецкай уладай, і толькі ў канцы 20-го стагоддзя зноў ён аддадзены вернікам, адноўлены. Ну і сёння вы можаце, як ён будзе адчынены, завітаць пад яго дах. Побач на 4 слупах званіца, якая была пабудавана трошечкі пазней, як сам храм, 1875 годзе. Вось, Пацавічы. Невядома ад канфесіі, да якой канфесіі адносіўся гэты мініяцюрны драўляны храм і калі дакладна быў пабудаваны. Мы ж ведаем толькі тое, што святыня Раства Пресвятой Багородзіцы была свячона як царква ў 1867 годзе. Ну, вот гэта мы ведаем. А што да гэтага часу было, бачыце, згубілася ў тоўшчы вякоў. Гэтаму зноў жа, паўтаруся, трэба заглядаць нам пільней на гэтыя староначкі, гэтыя архівы, і ўсё-такі як там было і што. Гэта і патрэбна нам, і патрэбна для тых, хто прыйдзе пасля нас. Ну як мы можам без падмуркаў жыць далей? А наша гісторыя, наша мінуўшчына, гэта ёсць нашыя падмуркі. За вёскай на дарозе на Капачы усталяваны ў 1924 годзе мемарыяльны камень у гонар паўстанцаў 1863-64 гадоў. Прыкладна гэта як мясцовыя жыхары кажуць, што пасля
1939 года помнік быў пашкоджаны, ну, калі так сказаць, сучаснымі вандаламі, так? Ён доўгі час быў у разбураным стане, а потым людзі знайшлі ўсё-такі сродкі, магчымасці, жадання, і яго, ну, хоць так вось, аднавілі, як вы бачыце на здымачку. Так, наступная кропачка ў нас Белавічы. У 1822 годзе гэтая культавая пабудова узводзілася на сродкі шляхецкага роду аскеркаў, як каталіцкая святыня. Аб чым сведчыць шыльда над галоўным уваходам храма. Будаваўся касцёл з каменю ў стылі ампір. Ну, дастаткова рэдкі такой архітэктурны стыль. Пасля, ў 1831 годзе маскоўскія ўлады храм перасвячаюць пад царкву. Па дарозе да вёскі захавалася адна з прыгажэйшых прыдарожных капліц 1856 года. Ну, я скажу пра чаму не... што калі я здымаў першы раз, я праглядзеў там гаспадарчыя пабудовы. Калі буду ў наступны раз, абавязкова іх убачу ад той сядзібы, якая тут некалі была. Вось, на той час я не сфотаграфаваў, прабачце. Вось, але я вам давожу да вас гэтую інфармацыю, калі вы будете, абавязкова спытайцеся ў мясцовых жыхароў, яны вам пакажуць, там, мабыць, ёсць і рэшткі парка. Ну, а наконт прыдарожнай капліцы, якая была пабудавана ў 1856 годзе, ну, на маё асабістае меркаванне, гэта адна з прыгажэйшых, можа, самая прыгожая капліца, прыдарожная капліца у нашай краіне. Яна раней была такая, нішто там, разбураная, руінка, вось, але не пафарбаваная, так старая фарбачка была. А зараз яна пафарбавана, вельмі прыгожая. Вельмі прыгожая. Ну, мне падаецца, што яе будаваў сапраўдны архітэктар. І калі гэта быў не архітэктар, просто будаўнік. Ну, яго былі такія, ведаеце, усе зачаткі архітэктара. Струбніца. Касцёл Найсвяцейшай Троіцы пабудаваны з дрэва ў стылі народнае дойлідства з рысамі барока ў 1740 годзе. Дзве каменныя брамы, адна з якіх узведзена ў 60-е гады 19 стагоддзя і мае цікавую канструкцыю. Ну, вось на здымачку вы бачыце, яна 1852 год, так? Это амаль скора будзе, ну, не амаль, а больш за 200 гадоў. Яна такая, ну, незвычайна, сапраўды дыхае такой даўніной. Цагляная брама на могілках 1883 года пабудовы. Ад колішняй сядзібы захаваліся драўляны млын і гаспадарчыя пабудовы. Яшчэ там захавалася лядоўня ў руінах. Вось. І будынак, які адны лічаць, што гэта гаспадарчая пабудова, другія лічаць, што гэта дом для працаўнікоў, а трэція наогул лічаць, што гэта сядзібны дом, сягам часу перапудаваны. Мікелеўшчына. Такая назва наступнай кропачкі. Узведзены касцёл адведзен на Свяцейшай Дзевы Марыі, пабудаваны ў стылі класіцызму 1826 годзе. Цэгла выкарыстоўвалася ў якасці сціплых элементаў дэкору. Як сведчыць мясцовыя жыхары, святыня ніколі не зачынялася. Калі будзе такая магчымасць, то паглядзіце маляўнічы інтэр'ер храма, ягоныя фрэскавыя размалёўкі. У тым жа стылі выявы 3 алтароў касцёла. Бачце, не здарма я вам кажу пра тое, што гэтую святыньку трэба паглядзець і яшчэ не толькі звонку, але і заглянуць пад яе дах і паглядзець яе фрэскавыя размалёўкі. Ось. І, бачыце, цэгла у касцёле, ну, вось у гэтым выпадку выкарыстоўвалася як нейкі такі элемент дэкору, так?
Вось старина, такая невялікая вёсачка. У Гродненскай вобласці гэта насамрэч так. В Гродненскай вобласці захавалася не так шмат падобных сведкаў нашай беларускай гісторыі, як, напрыклад, у Віцебскай той жа вобласці ці ў Мінскай. Чым каменны крыж агорнуты са шчодрасцю, так гэта легендамі. Дзякуючы пераказам на лаўках ці на вячорках легенды сёння кранаюць наše сэрцы сваімі падзеямі, персанажамі, дыханнем свой далёкай даўніны. Так я напісаў. Вось, ну і сапраўды, калі вы спытаецеся у аднавяскоўцаў, вось, і наогул дакрануцца да такой сведкі нашай міжнушчыны, гэта цікава. Ён стаіць каля самай вуліцы вёсачкі. Вось, яго не цяжка знайсці, ну а калі запытаецеся ў мясцовых жыхароў, яны наогул вас, можа, туды адвядуць і нават, можа, нешта распавядуць цікавае пра яго. Вось, Вайдзевічы. Гэта будзе ў нас апошняя кропачка гэта маршрута. Гэта ўсё, што засталося ад колішняй старажытнай сядзібы Пабаева. Так она, прабачце, так эта сядзібка называлася, якая была вядома з самага пачатку 18 стагоддзя. Яна мясцілася паміж вёскамі Грицкі і Вайдзевічы. Зараз на яе месцы чыстае поле. Толькі невялічкая капна старога бэзу. Я калі туды прыехаў, спытаў зноў жа мясцовых жыхароў, яны кажуць, ну вось па той дарожцы, па той сцежачцы выязджаеце з вёсачкі трошкі наперад і з левага боку вы ўбачыце капну бэзу. Вось, гэта ўсё, што засталося ад колішняй сядзібы. Гэта добра, кругом поле, так? А што ў гэтым бэзе? У гэтым бэзе капліца пахавання Калінкевічаў у выглядзе адкрытай ратонды. Там ёсць у архівах і на здымках маіх там настолькі ўсё было заросшае, што бачны толькі вось так бакі яе, так? А наогул, каб яе ўсю разглядзець, гэта трэба пачысціць гэту мясцінку. Можа, я калісь сябрамі збяруся, гэта зраблю. Вось, гэта вельмі рэдкая пабудова, менавіта у выглядзе ратонды, і яшчэ мала гэтага у выглядзе адкрытай ратонды, гэта пабудаваная капліца. Вось, ну, вы таксама, калі не паленіцеся, забярыцеся туды праз гэтыя зараслі, праз гэты хмызняк, і вы бачыце незвычайны гэты архітэктурны цуд, які, спадзяюся, калі-небудзь мы з вамі адкрыем для агляду. Ну ўсё, сябры, паглядзелі мы яшчэ адну вандровачку з Гродзенскай вобласці. Вось, як заўсёды, я вам жадаю добрай дарогі, прыемнага адпачынку і беражы вас Бог. Усяго найлепшага, сябры. Маршруты даўніны з Владимиром Цвіркам.